Прэмія Акадэміі навук Беларусі прысуджана прарэктару Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта харчавання Александру Акулічу. Навукоўцу адзначылі за развіццё спадчыны акадэміка Лыкава, які быў заснавальнікам беларускай даследчай школы па цепла- і масаабмене. Александр Акуліч укараніў у вытворчасць больш за 60 пылаўлоўнікаў і сушылак самых розных тыпаў і мадыфікацый. Яго запатэнтаваныя распрацоўкі дапамагаюць працы практычна ўсіх прадпрыемстваў харчовай прамысловасці Беларусі. Я считаю, что это своевременно, вот этот год науки объявлен в нынешнее время, когда мы и экспортируем много продукции, и когда конкуренция на рынке европейском и в целом в мировом масштабе. Поэтому вот значение именно научного сопровождения – это для производства очень важно. Навукоўца атрымаў дыплом лаўрэата прэміі імя акадэміка Лыкава. Гэта ўзнагарода прысуджваецца раз за жыццё. Каштоўная яна і тым, што дагэтуль яе ўладальнікамі станавіліся выключна навукоўцы акадэміі. Александр Акуліч стаў першым вучоным навучальнай установы, які яе атрымаў.